Прыклад гэтай выпускніцы беларускага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта той самы рэдкі выпадак, калі малады спецыяліст пасля размеркавання не шукае варыянтаў жыццяўладкавання, а сваю будучыню звязвае менавіта з першым працоўным месцам, нават калі яно знаходзіцца ў сельскай мясцовасці. Сложность как раз-таки заключается в том, что здесь доктор один, и он должен очень много знать и совершенствоваться, и постоянно где-то что-то читать. Сейчас, конечно, всем молодым врачам проще. Есть телефоны, есть интернет, плюс у нас очень хорошие старшие коллеги, я всегда могу позвонить в больницу, я всегда могу позвонить в центральную поликлинику, никто в консультации не отказывает. У Пачапаўскую амбулаторыю ўрач агульнай практыкі Наталья Ключыц прыйшла працаваць летась разам з 3 іншымі маладымі спецыялістамі. І нягледзячы на пэўныя цяжкасці, пакуль не расчаравалася, прызнаецца, рыхтавалася адказна. За плячыма шэраг медыцынскіх курсаў. Я достаточно давно мечтала именно работать врачом общей практики и, скажем так, в амбулатории подальше от города. Это очень большая ответственность, но это очень интересно, где ты один должен сам разобраться с пациентом, понять, что с ним не так, и если нужно, либо полечить здесь на месте, либо отправить куда-то на следующий уровень. Это действительно то клиническое мышление, которому мы должны учиться. На тэрыторыі Пінскага района працуе 12 урачэбных амбулаторый, 44 ФАПа і 5 участковых больніц. Усе яны абслугоўваюць парадка 46 тысяч вяскоўцаў, з якіх больш за 9 тысяч дзеці. З прыходам урача агульнай практыкі, які афіцыйна ўзяў на сабе функцыі амаль што ўсіх вузкіх спецыялістаў-медыкаў, работы дадалося, як і адказнасці. Небольшая проблема в том, что настроение все время было настроено, что узкий специалист все-таки более квалифицированный в своей области. И когда он приходит, например, к нам, и мы смотрим там ухо, вместо уха, горла, носа там, или там офтальмолога, то все равно мы как бы выявляем заболеваем и начинаем его лечение. Но все равно к узкому специалисту затем идет человек. Гарадскія жыхары сёння ставяцца яшчэ больш прадузята да ўрачоў агульнай практыкі. І калі сельская амбулаторыя дакладна прыняла нагрузку першапачатковага неўралагічнага, хірургічнага, афтальмалагічнага і іншых спецыялізаваных аглядаў, то ў пінскіх паліклініках частка пацыентаў па-ранейшаму імкнецца трапіць не да ўрача агульнай практыкі, а выключна ў кабінет вузкага спецыяліста. Мы разгружаем узких специалистов. Для нас узкие специалисты нужны для того, чтобы они проводили более углубленные и более детальные оценку здоровья тех пациентов, которых в них нуждаются. То есть мы освобождаем врачей-специалистов для того, чтобы они прорабатывали более сложных пациентов. У ходе моніторингу работы регистратуры Пінскай центральной поликлиники за гэты месяц было выявлено, что 3 з 10 зваротаў да вузкіх спецыялістаў былі неабгрунтаваныя і маглі быць не толькі разгледжаны, але і цалкам задаволены на прыёме ўрача агульнай практыкі. Таму задача сённяшняй сістэмы аховы здароўя змяніць стэрэатыпы, зрабіць асобу гэтага спецыяліста больш аўтарытэтнай і значнай. Тацяна Будгусаім, Анастасія Кудзіч, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».